Добрый вечер. Приехали ў касцёл на свята. Сёння першы дзень посту. Называется Попелец. Говорит так, что с праху встал и у прах пойдешь. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая